Міжнародны фестываль арганнай музыкі «Маці міласэрнасці» павінен стаць адным з самых знакавых культурных мерапрыемстваў гэтага года і ў першую чаргу для Пінска. Тое, што ў горад, дзе амаль 200 гадоў захоўваецца адзін з найстарэйшых арганаў у Еўропе, дагэтуль не наладжваў буйных музычных канцэртаў недагляд апошніх 30 гадоў. Але сёлета сітуацыя змянілася. Дзякуючы падтрымцы з боку мясцовых улад, пінская дыяцэзія каталічнага касцёла наладзіла фестываль, які сабраў найлепшых музыкантаў з Беларусі, России, Украины и Польшчы. 30 гадоў тому назад, калі адбылася апошняя рэстаўрацыя і касцёла, і аргана, тады Казімір Свёнтак, ён яшчэ быў тут настаяцелем гэтага касцёла. Ён быў ініцыятарам першага фестываля. Ну, але пазней у яго лёсы закруціліся так, што ён ужо не мог, бо стаў біскупам, пасля кардыналам. І цяпер надышоў час наступнай рэстаўрацыі аргана, найстарэйшага ў Беларусі, акрамя гродзенскага. І дзякуючы таму, што паспяхова адбылася гэтая рэстаўрацыя, сёння мы можам адкрыць канцэртам новы гук гэтага аргана. Памятаючы аб былых заслугах знакамітага кардынала, фестываль прысвяцілі яго памяці, а за назву ўзялі яго герб «Маці міласэрнасці». У свой час менавіта Казімір Свёнтак адстаяў пінскую каталіцкую святыню і паспрыяў захаванню инструмента. І сёлетні фестываль павінен раскрыць усю яго веліч і моц. Мне очень здесь нравится, и вот такой повод, конечно, что в сравнительно небольшом городе появился такой фестиваль, и он сосредоточен вокруг органа, очень интересного, знакового для органной культуры Беларуси инструмента. Это, конечно, знаменательно. И, конечно, это большая ответственность быть первым, кто играет этот фестиваль, кто открывает этот фестиваль. У рамках фестывалю арганнай музыкі ў пінскім кафедральным касцёле ў шэсцянай свяцейшай Панны Марыі на працягу 2 месяцаў будуць праходзіць музычныя вечары. У іх выступяць больш за 30 выканаўцаў і творчых калектываў Беларусі і замежжа. Тетяна Будгусаим, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».